Знаходжуся на ўскрайку цікавай вёскі. А вось і першыя кветкі. А вось і першы госць. Ага. Першы госць. Нешта ён хаваецца ад мяне. Што ён задумаў? Не ведаеце? Ведаеце, канешне. Ведаеце, канешне. Дык вось я на ўскрайку вёскі. І мне сказалі, што там раней была пасека. Там ужо ўсё зарасло, і ўнутры гэтых кустоў, мабыць, нешта яшчэ засталося. Спрабую знайсці. Ну і зараснік слівовы тут нейкі. Не прадрацца, але я паспрабую. У самае сучча прадзіраюся. Оу, нешта віднеецца. Оу. Вау. Так, гэта ўжо спарахнелы вулік. І там быў. А вось гэта яшчэ ёсць. Оу. Вау. Вау. Асіныя гнёзды, сляды языкоў, агнёўка. Ось так. Ось так. Тут яшчэ падмор. Невядома, колькі яму гадоў. Слухайце, ну рарытэт. Не згніло, бо дах быў. Нейкі мегададанаўскі ляжак. Умоўна. Оу. Вау. Што гэта наогул? Круть. Вау. Артефакт. Такі вось артефакт, сябры. Дупельца нейкая тут. Не на петлях, а на крючках. Паглядзіце, аўтэнтыка нейкая. Наколькі я разумею, тут былі рамкі, а вось тут, мабыць, засыпаўся ацяпляльнік ці што гэта. Гэта вось як выглядае, як праслойка, нейкая пракладка кліматычная. Каб пчолам было цяплей ці што. Ось такі творчы аб'ект. Яшчэ пахне воскам, праполісам. Колькі гадоў прайшло, калі тут пчолы жылі, цяжка сказаць. Я думаю, уже шмат прайшло. Тым не менш. Ну, звонку ніяк не відаць гэтай пасекі. Вунь. Вакол мяне сцяж кусты.
А калі тут вылезе лісце, дык наогул і не здагадацца. Без наводкі бы не знайшоў ніколі. Ну хто тут толькі ўжо не пажыў. Вылупіўся нейкі тут таксама суб'ект. А тут нехта расправіўся з птушкай. Відаць, можа ліса ці хто. Вось такі яшчэ аб'ект тут бетонны. Што гэта была за апора? Арматура праглядаецца. Вось тут парэшткі заімшэлых рамак. Нехта іх выкінуў побач з вуллём. Гэта ўсё цікава. Гэта ўсё подых мінуўшчыны. Подых мінуўшчыны, сябры. Сапраўдная романтыка. Не хочаце нават містыка, калі судакранаешся з такімі рэчамі. Так, пройдуся яшчэ туды. Мабыць, там яшчэ нейкія вулікі былі, і ўсё, і на выхад. Так, тут побач такое вось. Такое вось спарахнелае. Так, это я все яшчэ тутака ўжо кірую туды. Вось по дарозе такая шипастая. Гэта, відаць, ружа. Ружа. Так, вон там над галінамі нешта відно. Мабыць, гэта колода. Ну, выглядае колода, наўрад ці, канешне, але падыду бліжэй. Вау, тое, што выглядала колодай, выявілася таким вось фактурыстым арт-аб'ектам. Вау. Хтосьці спрабаваў яго перамагчы, спілаваўшы, але ён выявіўся даволі жывучым і даволі мастацкім. Паглядзіце на гэта, сябры. Гэта проста не ведаю, як назваць. Багацце. Багацце і скарб мастацкі. Дрэва дало прытулак шматлікім інсектам, грыбам. Вау. Класс. Абсолютно легкий материал. Абсолютно легкий. Класс. Такая вот краса и хороство. И хороство. Не ведаю, мне такое вельмі падабаецца. Выглядае неймаверна. Неймаверна. Рэч, якая нібыта развальваецца, але пры гэтым энергія прэ унь да нябёсаў. Вунь там яшчэ снег ляжыць. Глядзіце. Класс.
І ось частка гэтага ж дрэва з дуплом. Оу! Як цябе жыццё пабіла. Але ты нязломны. Нязломны. Правда, вон там ужо грибы пайшлі. Грибы пайшлі. Як цябе пасеклі. Што ж гэта за такое надзвычай жывучае дрэва? Няўжо вярба? Кара нагадвае вярбу. Ну вось я і вылез на белы снег. Там осинник. Такі вось вышел рэпартаж з занядбаныя пасекі. Нават нагадвае па структуры скалы. А што калі скалы гэта некалі былі такія гіганцкія дрэвы і потым яны скамянелі.